Добрый вечер, сябры. А у мяне такие новины. На занятки я больше не пойду. Лепш отправлюся подорожничать. Только трэба усіх папярэдзіць, каб не хваляваліся. Прывітанне ўсім. Салют, Яночка, і до сустрэчы. Чакай, Топа, куды гэта ты сабраўся? Старая гісторыя. Хатнія заданні на вечар пакінуў і не дарабіў? Нічога я на вечар не пакідаў. Не поверишь, Яночка, амаль цэлы дзень над подручниками сядзеў. І што? І нічога. Не запамінаюцца ў мяне гэтыя заданні. Дык куды ты сабраўся? А яшчэ не прыдумаў. Ой, галоўнае, падалі ад заняткаў. Можа, у Афрыку адпраўлюся. І што там будзеш рабіць? Што? За жывёламі назіраць. Ага, назіраць. А што ты пра афрыканскіх жывёл ведаеш? Ну, шчыра кажучы, не вельмі многа. Ого! І хтосьці з гэтых незнаёмых жывёл можа лёгка паласавацца неадукаваным мядзведзікам. Яночка, не адгаворвай мяне. Да Афрыцы далёка. Пакуль дабяруся, прачытаю ўсё пра яе жыхароў. Во. Ага, прачытаеш, але не запомніш. І ўсё роўна не будзеш ведаць, ад каго трэба хавацца, а з кім можна і пасябраваць. Ой, Яночка, твоя правда. Эх, бедны я, няшчасны мядзведзік. Ну што рабіць, калі ў мяне такая дрэнная памяць? Ой, а можа мне адправіцца у іншае месца? Куды, напрыклад? Ну, на які-небудзь незаселены востраў. Там мне дакладна будзе бяспечна. Ага, а на гэтым востраве ты што будзеш рабіць? Чым харчавацца? Ежу ты сабе не знойдзеш. Чаму не знайду? Ой, таму што не адрозніш атрутныя расліны ад ядомых, не вывучыш іх. Атрымліваецца, мне можна толькі дома сядзець? Усё жыццё? Не, Топа, ёсць іншае выйсце. Якое? Трэба навучыць тваю галаву запамінаць інфармацыю. Добрая ідэя. Але як гэта зрабіць? Можа... Можа, чароўным чынам. Да Надзейкі я ўжо звяртаўся. Яна сказала, такога чараўніцтва не існуе. Значыць, і да дзядулі звяртацца не мае сэнсу. А коска? Яна табе не дапаможа? Я ў яе пытаўся, як яна столькі ўсяго запамінае. Коска сказала, што веды у яе галаву самі улятаюць. Здорава! А у тваю чаму не улятаюць? Можа, і ў маю улятаюць, але адразу вылятаюць. Ой. Так, Топа, хопіць уздыхаць, ёсць ідэя. Ну якая? Трэба звярнуцца да нашага камп'ютарнага генія. Да Цімыча? А ён тут пры чым? Пры тым, што Цімафей выдатна ўмее шукаць інфармацыю ў інтэрнэце. Можа, ён знойдзе нейкія практыкаванні для развіцця памяці. А што? Можна паспрабаваць. Прывітанне ўсім. Добрый вечар, Ціма. О, салют! А мы якраз пра цябе гаварылі. Нам твоя дапамога патрэбна. Дакладней,
топу. Сябры, я з задавальненнем дапамагу, чым змагу. Тимыч, бери компьютер. Так, зроблена. Што далей? А далей шукай самые действенные практыкаванні для развіцця памяти. Практыкаванні для развіцця памяці? А што, можна і пашукаць? Я таксама з задавальненнем памяць патрэнірую. Здорово. Давай займаться разом. Зараз знойдзем што-небудзь падыходзячае. Так. Яночка, не приспешивай Тимыча. Мне потребны самые действенные практикования. О, а гэта цікава. Расказвай, Тима. Ёсць такі метад запамінання мнеманічны. Ого! Я нават слова гэтае не запомню. Чакай, Топа, зараз усё растлумачу. Мнемоніка – спосаб запамінаць інфармацыю з дапамогай асацыяцый. Больш зразумела не стала. На самой справе ўсё проста. Вось як вы запомнілі колеры вясёлкі? Ну, я с допомогой вершиков. Яны ёсць розныя. Мне падабаецца такі. Чараўнік аднойчы жартаваў, змеяў бляскам сонца фарбаваў. Першыя літары слоў верша такія ж, як у колераў вясёлкі. Правільна. Вось вы і самі не ведалі, што карысталіся мнемонікай. Але складаць вершы не ў кожнага атрымліваецца. А гэта рабіць зусім не абавязкова. Вось, напрыклад, вам трэба запомніць шмат самых розных слоў. Ой-ой, а можна я придумаю словы? Давай, Яночка. Значыць так. Паштальён, тыгр, кукуруза, аса. Яночка, хопіць. Не, давай яшчэ. Ну, тады хоць што-небудзь салодзенькае назови. Калі ласка. Мармелад, а потым зубная шчотка, каб зубы не балелі. Давай яшчэ, Яночка. Калі ласка. Так, дождж, тюльпан, поспех. Усё! Я ўпэўнены, што гэты набор слоў запомніць немагчыма. А вось і магчыма. Не паверыце, але я іх усе запомніў. Упэўнены, Тима? Абсалютна, бо я прыдумаў расказ. З гэтых слоў? Так, Ну, давай свой рассказ, Хвалько. калі ласка. Паштальён верхам на тыгры скакаў праз кукурузнае поле. За ім гналіся раз'юшаныя восы. Я нават убачыў, як гэта смешна выглядае. Ой, і запомніў словы, так? Запомніў. Паштальён, тыгр, кукуруза, аса. Тады я працягваю. Восы раззлаваліся, таму што паштальён з'еў мармелад. І не пачысціў зубы зубной шчоткай. Так, далей жа ішла зубная шчотка. А потым пайшоў дождж. Восы разляцеліся, а паштальён адпусціў тыгра на прыгожым полі тюльпанаў. Вось гэта поспех. Вось гэта спосаб, Тимыч, цудоўны. Мне так і хочацца памяць патрэніраваць. Давай уже заўтра, Топа, бо зараз час глядзець мультфільм. А я буду запамінаць словы з мультика. Вось бачыш, Топа, і вучыцца бывае цікава. Да зразумеў я. Мультик, сябры. А зараз, сябры, мне трэба дадому вяртацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Так што бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. Толькі ты, Яночка, мне яшчэ розныя словы перад сном назовеш, а я іх запомню. Дамовіліся. Ну, тады пабеглі. Цікавых усім сноў. І добрай ночы, сябры. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в лес.
рысе, на росе потухают зорки с плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня.